Добрый вечер, поважанное господарство. Меня звать Дмитрий Мицкевич. Вы глядите программу без аккредитации. И сегодня у нас спецвыпуск. Размаўляць мы сегодня будем про белорусскую литературу. Не так давно памёр один з найвыбітнейшых пісьменнікаў Беларусі Юрый Станкевич. Гэта відавочна была вельмі важная асоба. А таксама сёння мы узгадваем такую падзею, як «Чорная ноч», найстрашнейшую падзею ў гісторыі беларускай культуры. І вось менавіта з гэтай нагоды мы вырашылі зрабіць адмысловы выпуск пра літаратуру. І сёння са мной пра гэтыя рэчы будуць размаўляць мае сябры і калегі Кацярына Ваданосава, вядучая і спявачка. Добрый вечар. Добрый вечар, Дмитрий. Тацяна Недбай, намесніца кіраўніка Пен-цэнтру. Добрый вечер. І журналіст, рэдактар Белсату Алесь Яшчанка. Прывітанне, Зміця, прывітанне спадарства. Пачнем давайте з спадара Юрыя. Юрый Станкевич гэта была асоба, якая натхняла шмат каго. Для мяне вось асабіста гэта лепшы беларускі пісьменнік часоў незалежнасці. І тое, што ён сышоў, мне здаецца, гэта велізарная страта для ўсёй беларускай літаратуры. Алесь, вось ты як чалавек, які асабіста ведаў спадара Юрыя, давай мы проста вось патлумачым гледачам, чым спадар Юрый быў крут. Ён здаваўся абсалютна з аднаго боку звычайным чалавекам, з гэтай вудай, з гэтым роварам старэнькім, а з іншага боку гэта быў сапраўды шматгранны пісьменнік, гэта быў таленавіты творца, які не проста апісваў рэчаіснасць, але яшчэ і аналізаваў яе, яшчэ і казаў, што нас чакае у гэтым жыцці. Ён вельмі шмат акцэнтаваў увагі на тым, што беларус мае быць гаспадаром у сваім дому і што іначай прыйдзе нехта іншы і можа у адзін дзень все змяніцца, ён можа адабраць у цябе дом, ён можа адабраць нават жыццё. І гэта такая сумная рэчаіснасць, якая, на жаль, ёсць і праўдаю часам. Вось менавіта якраз гэта і цікава, таму што часам здаецца, што Юрый Станкевич проста прадказаў шмат з таго, што цяпер адбываецца ў нашай з вамі краіне. Гаспадарства, вам не здаецца, што сапраўды тое, што ён апісваў у сваіх творах, асабліва калі мы бярэм нейкія не проста канкрэтныя эпізоды, а вось агулам гэтая атмасфера прыгнечанасці, гэтая атмасфера цемры нейкім чынам ужо ўвасобілася ў нашай краіне і працягвае ўвасабляцца. Мне падаецца, гэта адбываецца даўно. І, ў прынцыпе, калі спадар Юрый гэта ўсё апісваў, гэта таксама ўсё існавала. Ён, нягледзячы на то, што яго называюць часам нават фантастам, я чула такія меркаванні, ён вельмі рэалістычна апісваў рэальнасць і рэчаіснасць. Хаця вось на маё асабістае меркаванне ўсё ж такі мне падаецца, што гэта рэчаіснасць, яна нам да яе яшчэ можа быць крышку дайсці, у сэнсе таго, што ўсё не так блага, як ён апісваў, але не паўсюдна. Я зараз паспрабую выказацца больш зразумела. Калі я чытала творы Станкевіча, мне падавалася, што гэта нешта абсалютна іррэальнае, таму што я ніколі не бачыла на ўласныя вочы падобныя рэчы. Я ніколі не існавала ў такіх умовах. Я ніколі не сутыкалася з гэтай галечай злачынствамі, цемрай напрамую. Але потым з цягам часу высветлілася, што так, мы насамрэч жывем у гэтым, жывем даволі даўно. Проста некаторым пашанцавала, як, напрыклад, мне, я жыла даволі ў цеплічных умовах доўгі час, а некаторыя проста не хочуць гэтага заўважаць. Але рэальнасць, так, яна вельмі відавочная ў ягоных творах. Ну, слухайце, я б сказала, што Юрый Станкевич гэта, канешне, вельмі яркі, выбітны і адзін з найлепшых пісьменнікаў у сучаснай беларускай літаратуры. Гэта, безумоўна, адзін з найцікавейшых і адзін з маіх любімых пісьменнікаў. Пры гэтым я з ім ўсё ж такі абсалютна не згаджаюся ў гэтым страху чужога, які гэтым страхам прасякнутыя ягоныя творы. І вось гэта тое, што, мне здаецца,
Ён вельмі тонка адчувае гэты страх, ён вельмі тонка адчувае гэтую эмоцыю уласцівую вялікай частцы беларусаў, таксама, напэўна, як страх чужога, як страх таго, што гэты хтосьці іншы тут, як вы кажаце, будзе гаспадаром у нашай краіне. Але мне здаецца, што тут трэба было б, як это сказаць, ведаеце, гэта пытанне таксама каштоўнасцяў, і мне здаецца, што гэты страх перад іншымі, перад чужымі ў такім філасофскім сэнсе, канешне. Гэта ўсё ад, можа быць, недахопу досведу камунікацыі з гэтымі чужымі, з гэтымі іншымі. Таму што калі камунікуеш з прадстаўнікамі іншай нацыянальнасці, іншай рэлігіі, іншай культуры, ты пераконваешся, што гэта не злыдні, што гэта не абавязкова людзі, якія хочуць з'есці тваю культуру, з'есці тваю самасць, у тым ліку нацыянальную. І што, можа быць, шлях да падтрымання уласнай самабытнасці павінен лежаць не праз дэманізацыю чужога, а праз падтрымку і укладання менавіта ва ўласную самасць. Тому я б тут паставіла пытанне так, што трэба, ну, вот я з Юрыем Станкевічам не заўсёды згаджаюся ў такой вот у пазіцыянаванні і ў ягоным успрыняцці свету, хаця я павінна сказаць, што, безумоўна, гэтае успрыняцце свету самабытнае, яркае і адно з найцікавейшых у сённяшняй літаратуры. Я б яшчэ хацеў дадаць, што, як мне падаецца, тут яшчэ гэты страх, ён ідзе ад таго, што, вядома, беларусы жывуць пад акупацыяй уже даўно, і ў тым ліку падмоўнай акупацыяй, то бок мы не маем дастаткова, узяць той жа ж Барысаў, гэта вельмі зрусіфікаваны горад, хаця ўся Беларусь зрусіфікаваная, вядома, але ў Барысаве яшчэ такая спецыфіка, што ёсць некалькі вайсковых базаў, тыя ж Печы, Лядзішча, і гэта былі сапраўды на саюзным узроўні гэтыя базы вядомыя. І вельмі шмат расейцаў тых жа прыязджала ў Барысаў, там жа сядала, і узгадваў Юрый Станкевіч такую гісторыю, калі ён і яшчэ некалькі чалавек, ягоных паплечнікаў, патрыётаў з бел-чырвона-белым сцягам па цэнтральных вуліцах Барысава ішлі. Я не ведаю, што была за нагода, але нейкае свята, пэўна. Ён казаў, што літаральна з вокнаў, з балконаў дамоў, якія стаялі побач, літаральна ляцелі ў іх памідоры. І крычалі: БНФаўцы ідуць. Вось, Юрый Станкевіч, яго трэба тут зразумець, бо праз усё жыццё ён адчуваў сябе прыгнечаным у гэтым асяроддзі. Таму ён, я думаю, і бачыў гэтае асяроддзе настолькі чорным, таму у яго творы і прасякнуты песімізмам, таму ён стварыў першую антыутопію у беларускай літаратуры. Таму ён так піша. Вось таксама я б тут з Алесем пагадзіўся, таму што мне здаецца, якраз такі гэта такое змрочнае вымалёўванне рэальнасці і стасункаў з чымсьці чужым, якраз такі не ад недахопу вось гэтых стасункаў з чужым, а наадварот ад перанасычанасці ім. Ад таго, што ён сустракаў гэтыя ўсе рэчы ў вельмі гіпертрафіраванай форме. І відавочна, што ягоны час станаўлення, мы ведаем ягоную біяграфію,
ніколі не было там чагосьці такога супердобрага. То бок, ну, гэта такі, ведаеце, змрочны савок, які, ў прынцыпе, ніколі асабліва добрым стаўленнем да Беларусі і да беларусаў не вызначаўся. І яшчэ ж якая важная рэч, галоўныя антыгероі у творах Станкевіча, якіх ён малюе, гэта не чужыя, а гэта манкурты. Гэта тыя, хто здрадзілі сваёй культуры і тыя, хто якраз такі на службе у чужых. Вось гэта тыя людзі са сваіх, якія здрадзілі сваім прынцыпам. Таму гэта хутчэй таксама гэта ўпікванне тым, што вось тое, як вы, Таццяна, правільна сказалі, аб тым, што мы самі вось не перажываем за свае нацыянальныя сімвалы, за сваю нацыянальную свядомасць. Вось, мне здаецца, гэта спалучэнне двух такіх рэчаў. Але вось яшчэ якая важная штука. Вы ж заўважце, у творах Станкевіча галоўныя героі гэта не нейкія супермены натрэнаваныя, а галоўнымі героямі робяцца звычайныя людзі, звычайныя беларусы, якія ў пэўны момант пачынаюць успрымаць рэальнасць зусім па-іншаму і ў пэўны момант пачынаюць разумець, што навокал адбываецца. Як думаеце, наколькі вось гэтая метафора пра чалавека, які абудзіўся, блізкая для нас всіх цяпер? Ну, пытанне даволі рытарычнага кшталту, мне падаецца. За апошні год мы назіраем велізарны ўздым. Можа быць, я ідэалістычна зараз разважаю, але я гэта на ўласныя вочы бачу. Велізарны ўздым цікавасці да беларускай культуры і традыцыйнай, і новай таксама. І да таго ж вельмі шмат людзей раптам, зноў жа відавочныя рэчы, адчулі сябе беларусамі і зразумелі, што гэта не ганебнае адчуванне, не ганебнае пачуццё. Хаця, з іншага боку, вось, згадваючы, напрыклад, сённяшнюю дату, якую мы будзем адзначаць, ноч расстраляных паэтаў, да гэтага часу цяжка мне, напрыклад, прызвычаецца да таго, што людзі, абазнаныя ў сучаснай палітычнай сітуацыі, якія з'яўляюцца актыўнымі функцыянерамі таго, што мы назіраем зараз, яны не ведаюць рэчаў, якія нам падаюцца абсалютна даўно і ўсім вядомымі. Ну, тут ужо наша справа, напэўна. І самая галоўная наша мэта зараз — это проста зрабіць так, як мага большая колькасць людзей зрабілася больш абазнанымі. І не толькі ў сучаснай палітыцы, але і ў культуры таксама. І гэты сінтэз, мікс-фікс вышэй азначаных рэчаў, ён, напэўна, дасць вялікі плён. Я хочу таксама дадаць, ведаеце, у нас летась адбылася вельмі дзіўная сітуацыя, калі дзеячы культуры яшчэ да выбараў, дзеячы культуры шмат якія аб'ядналіся паміж сабой, яны стварылі гэты рух культпратэст, але значная частка гэтых дзеячаў культуры была з тых, хто жыў апошнія гады ў так званай унутранай эміграцыі. То бок яны раптам прачнуліся, абудзіліся і вырашылі, што ад сённяшняга дня яны перастаюць супрацоўнічаць з дзяржавай і будуць працаваць толькі на беларускую культуру. Это было трошкі дзіўна нам усім, которые гадамі, дзесяцігоддзямі ўжо існавалі ў гэтым такім, скажем, рэжыме супраціву, рэжыме насуперак, таму што мы ўсё ж такі існавалі і утрымлівалі культуру насуперак, таму што дзяржаве яна была не патрэбная, насуперак таму што дзяржава супраціўлялася нам і выплёўвала нас з свайго, выштурхоўвала з свайго арганізма. Таму метафора абуджанасці, яна, канешне, вельмі дарэчная, хаця я яе не вельмі люблю, таму што ўсё ж такі гэта, знаеце, як бы, мне здаецца, што все мы выбіраем проста ў нейкі момант зручныя нам станы, зручныя нам рэжымы функцыянавання, і людзі, якіх мы называем як бы абуджанымі, яны проста раптам, то бок гэта мы, якія дзесяцігоддзямі працавалі, давялі сітуацыю да таго, што гэтыя людзі раптам ім стала комфортна разумець, што яны таксама беларусы, што быць беларусам гэта не сорамна, што
што вось сітуацыя у культуры належыць ім, і яны і што гэта яны як бы адказныя за тое, што адбываецца ў сферы культуры таксама. І наконт метафоры абуджэння я б сказаў, што так, можна сказаць, што здарыўся цуд. Мы бачылі ўсе на вуліцах Менску таго ж тыя мора сцягоў, і нават такое ўражанне з'явілася, што кожны, як хтосьці пісаў, меў гэты сцяг у сябе дзесьці ў шафе, дзесьці прыхаваны, дзесьці пад падушкай, дастаў яго, вынес яго на вуліцу. Ну, сапраўды цуд. І абуджэнне тут адбываецца як унутры краіны, так і па ўсім, бачым па ўсім свеце беларуская дыяспара таксама як абудзілася, як пачалі салідарызавацца адно з адным, беларус беларусу, так, што гэта ўсё з'явілася цікавасць да беларускай мовы. Канешне, нам яшчэ шмат чаго трэба прайсці, але тое, што цяпер адбылося гэтае абуджэнне, гэта дасць, напэўна, нейкі імпульс на будучыя гады, таму што і цяпер маленькія дзеці глядзяць на гэтыя сцягі, глядзяць на сваіх натхнёных бацькоў, і яны таксама будуць гэтыя каштоўнасці далей несці ў жыццё. Як было ў 18-м годзе, і пасля рэпрэсій 30-х гадоў, вядома, гэта хацелі знішчыць, але знішчыць гэта не ўдалося, гэта прарасло, як бы пафасна не гучала, прарасло ў 80-е з талакой, са стварэннем Беларускага народнага фронту, прарасло ў 90-х, і цяпер пакаленне вось тое, тых хлопчыкаў, дзяўчатаў, цяпер вось маюць 40 плюс-мінус гадоў. Гэта пакаленне найбольш актыўнае, якое зрэлае, якое ўжо па-даросламу можа прымаць рашэнні, якое можа у штосьці інвеставаць, якое можа ствараць. Таму вось я з такім аптымізмам гляджу ў будучыню, што вось цяперашнія нашыя дзеці, яны таксама будуць уносіць свае ўнёскі, прыносіць у беларускую справу. Але глядзіце, пры гэтым усім Юрый Станкевіч, як казаў Слава КПСС, ішоў не ад традыцыйнай эстэтыкі, а ад гераічнай рамантыкі. І вам не здаецца ўвогуле, што цяпер гэта найбольш запатрабаваны жанр сярод беларусаў? Таму што з таго, што я бачу, нават па сваіх праграмах, калі ты выказваеш штосьці звышрэалістычнае, ці нават там крыху песімістычнае, то адразу людзі пачынаюць казаць, што вось гэта не тое, што мы патрабуем, а людзі рэальна патрабуюць гераізму і нейкага пазітыву. Вось нейкае такое суцэльнае донкіхотства назіраецца. Як думаеце, вот можа быць зараз вось гэтыя вобразы Станкевіча і вось гэтыя прыклады сапраўды тое, што нам усім патрэбна? Ну, людзі стаміліся перадусім ад кепскіх навінаў, ад гэтай цемры. Яны стаміліся. Палітвязні, турмы. Ну, паглядзіце, мала чаго светлага цяпер мы бачым. Таму кожны пазітыў, кожны герой, які ўзнікае, гэта нават больш, чым на вагу золата. Так, людзі проста сумуюць па чымсьці светлым. І мне падаецца, што ў гэтым няма нічога благога і кепскага, таму што калі раней, напрыклад, ну, на мой уласны погляд, была запатрабавана крышку іншая мадэль не толькі паводзінаў, а больш ідэал
да, у двукосі возьмем гэта слова, ідэал літаратурнага героя ці проста героя, ён быў крышку іншы, то зараз мы вяртаемся да такога даволі пурыскага адчування героя. Герой мусіць здзяйсняць подзвігі, герой мусіць быць рамантычным, герой мусіць быць ідэалістычным. І мне, як аматару ўсіх гэтых рэчаў, вельмі радасна гэта бачыць. Людзі сапраўды стаміліся ад кепскага, людзі стаміліся жыць у пастаянным страху, і гэта вымагае пэўнай мадэлі паводзінаў. Гэта, напэўна, неблага. Канешне, часам мы не той, каб хлусім самі сабе. Я ўпадаю ў песімізм кожны дзень па 10 разоў. Але гэта не значыць, што я мушу ці маю права трансляраваць гэты песімізм у масы, таму што гэта абсалютна дэструктыўны шлях. Чым больш мы будзем шукаць святло, там, дзе яго, можа, і на першы погляд няма, тым раней гэтае святло нам з'явіцца наяве. Мне, прынамсі, так падаецца. Ну вот я хотела б задаць пытанне тады Кацярыне, а як вы тады ўспрымаеце Станкевіча з ягонай трансляцыі гэтага песімістычнага і апакаліптычнага адчування рэальнасці? Я ўспрымаю яго вельмі цяжка. Я вось не падзяляю думку Зміцера пра тое, што Юрый Станкевіч гэта самы лепшы пісьменнік. Мне яго вельмі цяжка чытаць. Заўсёды было. І у гэтай сувязі мне падаецца, мне значна бліжэйшыя, больш, як то сказаць, больш светлыя пісьменнікі, хаця, в прынцыпе, іх, напэўна, малавата апошнім часам. Но нават той же Мартинович, у мяне да яго значна больш станоўчыя ўражанні, больш светлыя. А Станкевіч, ён змрочны, ён страшны, яго страшна чытаць. Вось. Але тое, што страшна чытаць, і вось гэты катарсіс, які ты перажываеш, гэта ж таксама неблага. Я не кажу, што мы мусім пастаянна смяяцца і рабіць выгляд, як у нас все добра, і вот эту добрую міну пры кепскай гульні. Не, проста, катарсіс, ён мусіць таксама перамяжацца чымсьці добрым. Ведаеце, я вот зараз па доўгу сваёй службы мушу пастаянна знаходзіць нейкія навіны у межах шоу, якое вяду, і спрабаваць іх падаць так, каб людзям было весела іх слухаць. Это дуже цяжкая справа, это амаль немагчымая справа, таму што ты чытаеш, ты просто адчуваеш, я нават не ведаю, як інтэлігентна выказацца тое, што адчуваеш, калі чытаеш апошнія навіны. Але трэба неяк вывернуцца і зрабіць так, каб людзі знайшлі хоць кроплю пазітыву ў гэтым сім. Можа быць, это донкіхотства, так, але, свет на донкіхотах трымаецца. Все ж такі патрэбна, каб нешта такое было. Мне так падаецца. Вось я, дарэчы, таму гэты прыклад і прыгадаў, таму што якраз такі у Станкевіча на фоне гэтай всёй цемры вельмі бачнае святло саміх герояў станоўчых. Вот яно вельмі робіцца яскравым. І я вось якраз пра гэты вобраз хацеў запытаць. Ужо казалі сёння пра тое, што вельмі яскравыя вобразы ў Юрыя Станкевіча. Ён сапраўды майстар у іх стварэнні. Вось я з сабой сёння так прынёс кніжачку «Сатырыкон» называецца. Юрыя Станкевіча, і тут з ілюстрацыямі Алеся Пушкіна. І вось вам скажу, што вельмі лёгкая кніжка, і тут да таго, што трэба перамяжоўваць чорнае з белым, так, это закон жыцця. Як кажуць, вось цяпер чорная паласа будзе белая, цяпер белая будзе чорная, нічога з гэтым не зробіш. Дык вось, кніжка вельмі лёгкая, чытаецца на адным дыханні, файная і гумарная. Вось. Тут няма нічога чорнага абсалютна. Тут Юрый Станкевіч апісвае чыноўнікаў барысаўскіх і іхных вось тых самых памагатых. Ты, Зміцер, узгадваў, што ён не столькі надае ўвагі прыгнятальнікам, так, а тым манкуртам. Дык вось тут таксама маленькі чалавек, прычым з такімі гаварачымі прозвішчамі, Гнюськін, напрыклад, так, або
Уже не узгадаю, яшчэ іншых не буду прыдумляць. Таму таксама раю гэтую кніжку, хто не чытаў, вельмі тонкі гумар. Напрыклад, помнікі Леніну ён называе балванамі. Ну, гэта вельмі смешна. Вось, дарэчы, да слова прыйшлося. Таксама хачу одну акалічнасць заўважыць. Сатырыкон аздоблены ілюстрацыямі Пушкіна, так? І вось да пытання таго, наколькі мы маем права ўспрымаць аптымістычна ці песімістычна тую сітуацыю, у якой мы апынуліся. Вось глядзіце, я пісала шмат лістоў, у тым ліку і да Пушкіна таксама. На жаль, ніводнага адказу мне так і не дайшло, але я ведаю, што ён не пісаў гэтыя адказы, таму што людзі, якія таксама атрымлівалі ад яго адказы, яны ў гэтых адказах чыталі ўзгадкі пра мяне. І там Пушкін нават цытаты прыводзіць тых лістоў, якія ён адрасаваў на маё імя. Так вось там няма ніводнай змрочнай думкі. Там заўсёды святло, там заўсёды радасць. І гэтым вызначаюцца не толькі лісты Пушкіна, напрыклад, які сядзіць і невядома яшчэ колькі прасядзіць, але і таго ж Знака Максіма. Столькі любові, столькі красы, хараства, аптымізму і святла мы не бачым у рэальнасці, як столькі, колькі мы бачым у гэтых лістах людзей, у якіх, здавалася, все жыццё — это суцэльная чорная дзірка, невядома наколькі. І мне падаецца, што зараз это самая галоўная, самая значная наша зброя. І гэта не інстынкт самазахавання. Можа быць. Так у гэтым таксама няма нічога дрэннага. Калі мы маем гэты інстынкт, мы мусім ім скарыстацца. Я не хачу нікому прыносіць задавальненне з таго боку, плакаць і наракаць на жыццё. Не, наадварот. Я буду выглядаць добра, я буду смяяцца, я буду рабіць усё, каб яны думалі, што ў мяне ўсё добра. Глядзіце, мы тут ужо ўзгадалі пра найстрашнейшую, напэўна, падзею в гісторыі беларускай культуры, якая адбылася ось па факце в гэты дзень, толькі ў 37-м годзе. Тут нельга не прыгадаць вельмі крутую графіку ад спадара «Скрозь змрок», Бабах. Просто прыгадаю нашим гледачам, што ў ноч з 29 на 30 кастрычніка 1937 года савецкія акупанты расстралялі больш за 100 выбітных дзеячоў менавіта беларускай эліты. Гэта дзеячы беларускай культуры, гэта былі тыя, хто будаваў падмуркі таго, на чым мы зараз надбудоўваем далей нашу культуру, то бок вось нашу літаратуру ў тым ліку. І давайте ось просто таксама для ацэнкі, для таго, каб людзі разумелі. Наколькі гэта было страшна для беларускай літаратуры і як магла б выглядаць наша культура, калі б гэтай з'явы не было? Таццяна. Слухайте, я б сказала так, што, канешне, гэтая ноч — гэта адна з найстрашнейшых начэй у беларускай літаратуры, у беларускай гісторыі. Але нам трэба разумець, што ў гэтую ноч адбылася такая кульмінацыя гэтых расстрэлаў, што людзей расстрэльвалі і эліту расстрэльвалі і да гэтай ночы, і пасля. То бок вот мы зараз кажам пра тое, што ў адну ноч больш за 100 прадстаўнікоў беларускай эліты расстралялі. Гэта праўда, гэта страшна, але іх расстралялі значна больш, чым 100. Вот таксама я хацела проста, каб мы пра гэта памяталі. Мне здаецца, што вельмі час рыфмуецца, я маю на ўвазе пара восень, канец кастрычніка перад дзедамі. Вось гэты час, гэтыя доўгія ночы, гэтыя халодныя, гэтая цемра, гэты дождж рыфмуецца з нашай трагедыі агульнанацыянальнай. І тут я б хацела сказаць пра дзве рэчы. З аднаго боку, я вельмі добра памятаю апошнія ночы расстраляных у курапатах, которые адбываліся і на которых я мела магчымасць прысутнічаць. І, ведаеце, там не заўсёды было цёпла, не заўсёды было суха, гэта быў таксама дождж, гэта быў холад. І здавалася, я памятаю, як свядома мёрзла, свядома мокла, таму што здавалася, што гэта найменшае, што можна зрабіць для тых, хто быў у гэтым месцы расстраляны ў 37-м годзе.
што я кожны раз спрабавала сабе ўявіць, якім чынам як яны сябе адчувалі, калі іх везлі на расстрэл, калі іх расстрэльвалі, калі яны сядзелі ў камерах халодных. Сёлета гэта таксама перагукаецца з нашым страхам, клопатам пра тых нашых сяброў, блізкіх дзеячаў культуры, которые сядзяць у турмах на Валадарцы ці ў турмах у СІЗА КДБ ці дзесьці ў іншых СІЗА. Але мне здаецца, што сёлета мы таксама, як гэтая ноч, цёмная ноч, чорная ноч рыфмуецца з асеннім надвор'ем, так сёння мы перажываем нешта падобнае, хоць людзей не расстрэльваюць, але мы стаім вельмі блізка перад небяспекай вынішчэння. Я б хацела пагаварыць не пра тое, што было б, якой бы была беларуская культура, калі б гэтыя прадстаўнікі нацыянальнай эліты былі б жывыя. Я хацела пагаварыць пра тое, што сёння мы стаім перад небяспекай чарговай страты прадстаўнікоў нацыянальнай эліты. Хай сабе не фізічнай, таму што все ж таки нас пакуль што на шчасце яшчэ не расстрэльваюць, але людзей звальняюць з працы, людзей вымушаюць выязджаць за мяжу, і вельмі вялікія рызыкі таго, што гэтыя людзі проста выпадуць, вымыюцца, ведаеце, як бы распусцяцца ў іншых грамадствах, стануць удзельнікамі іншых культур. А у нас вельмі шмат што трымаецца на людзях. Гэта дзесяцігоддзямі існавання насуперак дзяржаве, гэта насуперак непадтрымцы дзяржавы, насуперак яе нецікавасці да беларускай культуры. І вось дзесяцігоддзямі гэты досвед, які выбудоўваўся, складаўся, мы зараз можам яго страціць. Я б хацела казаць пра новую небяспеку таго, што людзі, которые і застаюцца ўнутры краіны і вымушаныя мяняць сферу дзейнасці, і якія з'язджаюць і могуць інтэгравацца ў іншыя грамадствы, нам вельмі трэба зараз захаваць гэтую культуру, захаваць гэтых дзеячаў культуры, хай сабе звольненых. Трэба іх нейкім чынам такім падтрымаць, каб яны маглі працягваць сваё функцыянаванне менавіта ў культуры. І тыя, хто з'ехаў, таксама хацелі б, і нам трэба стварыць для іх такія ўмовы, каб яны маглі працягваць дзейнасць сваю на карысць Беларусі, дзейнасць у тых праектах культурных, у якіх яны працавалі ў Беларусі, каб не страціць, таму што іначай мы апынемся зноў-такі перад вялікай катастрофай, калі цэлыя пласты, цэлыя асяродкі культуры знікнуць. Гэта будзе фактычна тая ж самая чорная ноч, толькі ў такіх маштабах, знаеце, калі ніхто не памёр, але пры гэтым нікому ад гэтага не лягчэй. Усё адно мы страцім гэтыя культурныя пласты, мы страцім людзей, на якіх усё трымаецца. Кацярына, а калі паразмаўляць менавіта пра гэты гістарычны складнік, вось як думаеш, наколькі бы рэальна змянілася гэтая карціна, наколькі сапраўды было б па-іншаму выглядала б, скажем так, пэўны перыяд пасля гэтых падзеяў? Ведаеш, напэўна, што у мяне адукацыя гістарычная, і таму я вельмі не люблю разважаць адносна таго, што магло бы быць, калі б. Напэўна, ўсё было па-іншаму. Але як, мы гэтага не можам зараз сказаць. Напэўна, мы б жылі пры ўкраснай квітнеючай Беларусі з багатай нацыянальнай культурай. Але так не сталася. І тут я згодная з аднаго боку са спадарняй Тацянай, а з іншага боку у мяне ёсць нейкія такія аптымістычныя, можа быць, прыклады з уласнага досведу. Мне падаецца, што за апошні год, нягледзячы на тое, што людзі звольненыя, што людзі сядзяць, што людзі не маюць права, магчымасці і імпэту займацца той дзейнасцю, у якой яны абазнаныя, якой яны могуць займацца, маглі б займацца. Усё ж такі крышку сцешвае тое, што культура зараз, яна ідзе не столькі інтэнсіўным шляхам, колькі экстэнсіўным. Я зараз паспрабую патлумачыць, што я маю на ўвазе. Глядзіце, я зараз у эміграцыі сутыкаюся з велізарнай колькасцю людзей, якія да мінулага года ввогуле не ведалі, што існавала такая ноч,
што былі такія паэты. І гэта людзі абсалютна далёкія ад культуры. Гэта спартсмены, напрыклад. Я са здзіўленнем даведалася, што чальцы, как это называется, нашага спартовага незалежнага аб'яднання спартоўцаў, яны таксама сёння збіраюцца Фонд наведваць. спартовой солидарности. Так. Яны таксама сёння збіраюцца наведваць ноч расстраляных паэтаў. І гэта вельмі ўсцешвае, гэта вельмі натхняе. І наша задача зараз просто крычаць на кожным рагу, на кожнай імпрэзе, крычаць не толькі пра тое, што адбылося калісьці ў 35-м, 7-м, 9-м годзе, а пра тое, што адбываецца зараз, і проста дагрукавацца да душы гэтых людзей. Таму што людзі не любяць усведамляць веды як веды. Яны ўсё гэта спасцігаюць у першую чаргу праз эмацыйную частку сваіх органаў пачуццяў. І чым больш мы будзем рабіць падобных рэчаў, тым, я лічу, будзе лепш. І ў гэтым плане у мяне няма асаблівага песімізму наконт таго, што беларуская культура можа знікнуць. Я суджу, напрыклад, таксама па ўласных дзецях. Калі мы жылі ў Беларусі, мне каштавала велізарных высілкаў не то каб прымусіць, но захвоціць іх гаварыць па-беларуску. Таму што гэта было не так, як ва ўсіх, таму што гэта было нецікава, таму што быў незразумелы сэнс гэтага ўсяго для маіх уласных дзяцей, якім зараз 7 і 10 гадоў. Знаходзячыся ва ўкраіне, дзеці сталі гаварыць па-беларуску. Это, я лічу, добры знак. Нягледзячы на тое, што мы тут, па сутнасці, умоўнай изоляцыі з беларускай мовай, так, но нейкія такія рэчы, яны даюць надзею. І я гэта назіраю не толькі на прыкладзе ўласнай сям'і, але і атачэння свайго. Людзі, якія ніколі не цікавіліся беларускай культурай, я не ведаю, напрыклад, інструктары з майго былога трэнажорнага залу. Яны зараз цікавяцца беларускай культурай і чытаюць беларускія вершы. Это ж вельмі класна. Я згаджуся з Кацярынай. Мне здаецца, што гэта таксама мы павінны лавіць гэтую хвалю цікавасці да беларускай культуры, якая у беларускім грамадстве з'явілася. Я хачу згадаць гісторыю з мінулагодняй таксама восені, год таму, калі пасля пратэстаў і на хвалі з'яўлення гарадскіх чатаў людзі пачалі цікавіцца культурай, яны замаўлялі масава ў падарункі сабе, сваім сваякам, сваім сябрам календары «Не маўчы па-беларуску», якія выдавала Будзева. Вось яна выдавала некалькі год такія календары, і яны разыходзіліся сярод сваіх, і добра. І гэта было нам патрэбна, і класна, што мы гэта рабілі дзеля сябе. А тут раптам з'явіўся такі запыт у беларускім грамадстве, які неверагодна гэтыя наклады гэтых календароў падвысіў, і там толькі паспявалі іх друкаваць. Канешне, гэта ўсё пасля абярнулася рэпрэсіямі супраць выдаўца і супраць распаўсюднікаў і супраць стваральнікаў гэтага календара, але гэта той груз, які мы павінны несці за нашу актыўную пазіцыю. Тут нічога няма дзіўнага. Тым не менш, з'явіўся гэты запыт у прасторы, у грамадства, і гэтым трэба карыстацца. Абсалютна згодная. І памятаеце гэтыя канцэрты у дварах, якія ладзілі Піт Павлаў, якія ладзілі Андрусь такім да. Окей, добра. Таксама людзі чакалі выступоўцаў, таксама былі рэпрэсіі, але сапраўды было бачна, што людзі прагнуць чагосьці даведацца новага, блізкага, свайго, беларускага. Я бы тут яшчэ хацеў пагадзіцца больш з пазіцыяй Кацярыны у плане аптымізму, бо я ўжо таксама казаў пра тое, што гляджу ў будучыню менавіта праз тое, што нашы дзеці вучацца быць беларусамі, мы іх выхоўваем так, і яны размаўляюць па-беларуску і, напэўна, працягнуць тое, чым мы займаемся. Але тут яшчэ цікавы момант.
тое, што казала Тацяна, што сёння мы перажываем нешта падобнае, так? Вось гэта цікавы момант, нешта падобнае, толькі не ў тых маштабах, Тацяна сказала, як у тых 30-х годах, 37-м. І узгадваю свае думкі наконт вось выказванняў тых жа гісторыкаў з Дмітра Дразда альбо з Дмітра Ігора Мельнікова і іншых, якія казалі пра тое, што калі мы забудземся пра тое, што адбылося, гэта зноў паўтарыцца. І гэта паўтаралі ўсе. І я калісьці думаў, ну, навошта гэта паўтараць? А цяпер я бачу, што так, яно паўтараецца ў іншых маштабах, але паўтараецца. Ну і паўтаруся, што ўсё ж такі я гляджу, што б там не было, якой бы змрочнай, цёмнай не была гэтая карціна сённяшняя, напэўна, у нас ёсць нейкае святло наперадзе. Вось на гэтай ноце мы, паважанае гаспадарства, і скончым сённяшнюю праграму, ды развітаемся з нашымі спікерамі. Чытайце добрыя кніжкі, у тым ліку творы Юрыя Станкевіча, бо ягоны раман «Любіць ноч. Права пацукоў», на маю думку, мусіць прачытаць кожны беларус. І таксама, як Юрый Станкевіч, заставайцеся рамантыкамі, несіце святло ў любой сітуацыі і займайцеся спортам, каб пераламаць хрыбет чырвонай гадзіне і яе нашчадкам, што акупавалі нашу краіну, і пабудаваць Беларусь, дзе беларусы будуць гаспадарамі. Вы глядзелі праграму без акрэдытацыі. З вами быў Зміцер Міцкевіч. Добрага вам вечару і добрых выходных.